уже потрібно натискати кнопку. Что у нас там? 19:01 у нас. Привітання усім, хто буде глядати з цього запису. Привітання! Кольки- Живе Білорусі! Да, слава Україні, не забуваємося. Обов'язково. Там Кольки ми з тобою не стримили разом уже? Кольки пройшло часу? Мабуть, 2 або 3 тижні. 2-3 тижні, як казав один діятель. Нечто, мені Да. подається, правда, уже 3 тижні минуло. Мабуть, і так. Тобто, ну, тут... фу. Я вже не ведаю, Праці було. на чим ми скончили. Де ми там мы будемо на чем мы протягивать? скончили? Мы скончили на тем, что там была доставка неких материалов кудись там. Типу длинне оборвення, так? Нечто таке було. Короткое. Да, то Смітвілська дамба. Гляди, коротей, надо на Смітвільську дамбу доставить бровення. Ну, все як завжди. Одно кар'єр, одно на это саме. Гляди, у Steel River Logs to the Workers. Чакай. G. Steel River, де он? Де він? Black, Смітвільська дамба, Драмонт Айленд Лейк. Ти про що мені кажеш? Не. Black River. М і контракти. Там Dyson Diesel, Husky Forwarding і Steel River. О, знайшов, добре. 8 at the Ось. Island. І там... Ну, там на Смітвільську дамбу 2 бровення длинних треба доставити. Драмон. Ні, Так, це Logs. інший Єсть. контракт. Усьо, активував. Нам треба long logs некие вести, так? Long Logs, да, нам треба. Чекай. Тоді у мене Caterpillar є, я тут його, покуль ти розповідав свої пригоди бюрократичні у Литві. Да, тут бюрократичні пригоди, гэта фух, кефтемі. Гэта все, то ух. Так, Хлопчики треба та знайти дівчатка. long log. Нечто такое, так? Long Logs, да, есть. Де воно, чекай. Long Logs у нас на станції погрузки бровеню, там наверху. Я на Caterpillar хотів б зачепити гэты причеп, але не бачу. Где ты на Задницу гэтую. Caterpillar? А где ты на Caterpillar? Я на першій мапі. Все. Гэта... Medium, short, Не, шукаю. Long Logs Front. Повинен бути. Longs front. Log То есть carrier это- front. І причеп є ще докупити, так? Ось, да. Ну, конечно, тебе Caterpillar там не вельми. Ти мені хочеш нечто інше дати? Ну, ты просто не доедешь нормально. Зараз я тебе скажу. Є Дерек. Флітстар некий. Це мой Не, ну флітстар. да, это твой флітстар, але ну там на флітстарчике ты гэта не зробишь покуль что. Надо тебе дать штось такое, ведаешь. Дерек Special гэта твой, так? Гэта мой, да. Гэта мой. А може скрасти у тебе його доїзді на чим-небудь? Бяры, мне ни на, Не шкода? мне ни на секунду не шкода. Ну все, я взяв. Да, там, до речі, і причеп придбаний, да, все. Все на місці. Все на место. Так, треба поставити собі Ти маркер. трасу проклади там собі, і все, ми зараз, кефтеме, Так, погоним. нам сюди, потім Нам туди. сюди, потім ось сюди ніяк. Тут треба їхати, ось тут. Все, Да, поїхали. десь там треба їхати, да. Короче, розповіді, як тебе працюється, а то ж переживають люди, які будуть Ой, глядіти. як у мене працюється, у мене просто один суд за другим. Мені вже і похвалить поспіли, і криху поругать. Ну, поругали за справу, там, короче, я завтикав, але, ну, такого, нічого
з гэтага не здарылась прям так, чтоб, але мне там выказалі там ай-яй-яй, да. Асабістай Не пагрозы проста пакуль не было. Да. Ну, такое. Цікава. Мяне апрацоўка новых людзей, мне просто такая праца следчым, сышчыкам і чалавекам, які ацэньвае профілі кампаній, то мне просто настолькі разнастайны движ у гэтым сэнсе, што ну я нават не ведаю, типа гэта куда лепш, я больш point of experience атрымліваю, чым я не ведаю, чым дзесьці яшчэ. Ну, цікава. То есть мы яшчэ готовимся до працэсу ліцэнзіравання, так што, ну... Усё ў працэсе, ўсё гарыць. Да, там просто, ну, настолькі там цікавы движ адбываецца, што я шчыра рады. То есть осталось толькі ось вид на жыхарства, падачу аформіць, там экзамен по канстытуцыі здаць і падацца яшчэ раз, но ўжо на сталы вид на жыхарства, на сталы побыт. З першай аплаты яшчэ штосьці засталося, ці ўсё крапіў ужо? Не, ўся першая аплата на месяца. Ну, з большага там. З большага. Даўгі раздаў, не? Я ўжо, ведаеш, я з 21 году, ось тады ў мяне, да, была такая сітуацыя, што я, карацей, палова першага заробку там сразу даўгі раздаў, таму што я амаль штомесяц жыў, у займ. За чужы Ну, але кошты. такую, ну, так даўгануў сябра, типа, 300 еўрасаў, там, типа, кажу, бляха, крыху не хапае. Я такі, ну, типа, ўсё, першы заробак атрымаў. Да, ўсё. Я з задавальненнем зараз- успамінаю гісторыю свайго сябра аднаго, з якім працавалі ў Беларусі. Ось, потым я ў Польшчу, а ён у Славакію. Ну, а ён малады, яму 22 гады ўсяго. Ось, ён як пераехаў, ну, было ўсё добра. Потым ён вырашыў заняцца прафесійна музыкай. Абсталяванне накупіў сабе. І такі да мяне Макс. Я тут не ведаю, Закончились гроші. як дажыць. Ну, ўсё купіў, музыку напісаў. Такое бывае. Есці няма чаго, дапаможы. І потым другі раз, калі ён ужо абраў мабільныя сродкі сабе, каб апрацоўваць музыку ў дарозе дзе-небудзь, знаеш, тое самае адбылося. Потым такі напрыканцы месяцу: Макс, я цябе не заябаў яшчэ? Ён кажа: не, всё ў парадку. Ну, ведаеш, гэта такое пазыка грошай, як ты можаш бачыць па цудоўнай гульні Red Dead Redemption 2, гэта складаная справа. Што пазычыць, што вярнуць. Так. Таму, ну, такое, я лішні там раз гэтага не раблю. Ось, ну, у маім жыцці быў толькі, ну, адзін такі вось выпадак, што мне вось там реально там не хапіла 300 еўра за хату заплаціць. То есть, ну, гэта не тое, што там всё пропіта, праедзена, просто там, ну, так складывалася, што ўжо, карацей, ну, толькі са сваімі грашамі аставаўся і ўсё. Ну, мне ўсё адразу там праца, туды-сюды, я пашоў, папрацаваў і нармаз. Ну, я з таго часу, ну, я, ну, вельмі так не жыву там просто, ну, всё, там, гуляй родина, перша заробітна плата і все. Вже, Ну, там, я таких комори людзей шмат гудуть. ведаю, якія першую аплату сваю яны нават не бачаць. Такое адчуванне. Яны і атрымліваюць, і толькі на рахунку, там, ведаеш, калі гэтая справаздачу робіш, там яна свеціцца. Да. А так, не, Только one time mention. Не, я так не живу, я якби, ну, разлічую там туди-сюди, все якби пораховано. Мені тут усё по лишніх палічкам. грошей, да, лишніх грошей нема. Скулім узяцца, бляха, гэтых лішніх грошай. Ой, да. Ти ведаєш, як мой каже друг, Паша, ти гэтых абрэй з анекдоту. Типу, знаходить
кошелек поўны грошей, поўны грошей, габрэй не ходзіць, то есть такі кошелек, такі прям тлусты, поўны грошей. Дастае, пералічваеш, перарахоўвае ўсе грошы, такі, бляха, не хапае. Ой, як з мяне пісана. Дзеда ўнук, Да. прывітанне табе, 100 гадоў цябе таксама не бачыў. Все, вітаем. Калі ты паспеў уже закінуць сабе гэтую драўніну. Ну, так. Ты, галоўнае, стаў прама, каб, ну, цябе вось гэты бэклог і прычэп былі ў адным лайне. Ну, типу Чтоб так. нічога не забагавалася, да. Да, там все, да. Exactly. Так, куды ты паехаў? Мне за табою ж, правда? Ж ты ж дарогу ведаеш. Конечно. Я вообще. Я бы сказал, что я Паша навигатор, але я так не скажу, потому что у нас был знакомый навигатор с таким погонялом. Але там была фишка в том, что чел был настолько обдолбанный весь час, Ага. то Непрыемная яго на ней- асацыяцыя. да, у яго на нейкі момант пачалі карацей глаз, ну у него прям сел зрок, так. Мгм. Яму, каб зразумець, хто перад ім, ён увесь час падцягваў глаз. Тыпу, там рэзкасць навадзіў неяк. Нішто сабе. Ну, і ён, типа, калі ему трэба было кудысьці папасць, ён увесь час там падходзіў да знакаў, навадзіў зрок, і мы вот такія, типа, бля, навігацыю наводзіць навігатор. З тых часоў і павялося такое, што я не вельмі. Зразумела. Дзеда ўнук, працы багата. Разумею. Ось чалавек Дзе таксама. даўно ты звярні ўвагу, тут усіх зараз працы прям да шаленства. Ну. Слухай, не ведаю, як у цябе, у мяне это на канале здорово так прасела ўсё, і прагляды, бляха, і падпіскі, ўсё на свеце. Да. Ну, Тут аднолькавая ситуація. Перад вераснем такое творыцца, невядома што. Да, нічога, перажывем. Меня одно супакоіла, што па статыстыке у меня дзесьці на 2 з чымсьці тысячы праглядаў больш, чым за апошні верасень, таму я так. Ага, ну у меня такой Нормуль. статистики яшчэ няма. Я з красавіка только живу. Ну, да. О, Зразумела. скоро на вакацыі дзеда ўнук паедзе. Гэта прыемна заўсёды. Віншуем з вакацыямі, гэта топ. Так, чакай, куды ты паехаў? Я ад цябе адстаў. Налево трэба. Не, на Т-образным павярнуць налево. А і зараз сустрэнешся з першым босам у гульне. Дзе? А ты ўжо сустракаўся ў апошні раз. Не хвалюйся. Яна табе не з'есць. Ну, яно. Яно. Да, тут у прамым выпадку яно. Так, дзеда ўнук, у мяне небагата стала больш падпісчыкаў, а пераглядаў за 7 днёў плюс 60 подпісак. А што ты такое выкладаеш? Як вырошчваць канаплю, ці што гэта? Та што за навучальныя ролики такія ў цябе? Адукацыя. Ну, насамрэч, я так скажу, вось гэтыя всякие адукацыйныя ролики мне там з лайфхакамі, з тэстамі мне да сих, ну, і дагэтуль прыносіць стабільна там по 30, 40, 60 праглядаў у дзень на ролик. Таму гэта тэмка. А я, бляха, ўсё ніяк не дапілю сцэнар для агляду гэтага. Так. Тушымы? Да, Цушиму. Уже сцэнар ж зрабіў, трэба проста рэвізію яму напісаць. Ну, то бок паглядзець, дзе што як, карацей, падправіць і ўсё. І ўсё ніяк, бляха. Ну, ты там маякні, мы табе зробім, дагонім крыху. На старце этих, ну не подпісак, а праглядаў і лайкаў, каб добра стрэліл.
стрэліў відос. А яно не, так не працуе, насамрэч. Працуе. Йоу. О, дзеда ўнук раіць, каб я сабе прыв'ю зрабіў на канале. Можа быць і так. Ну гэта да, гэта заўсёды. Дзеда ўнука, ты падпісан на бел-чырвона-белы геймінг? То бишь мяне. Гэта важна. Сёння яшчэ адна серыя Red Dead Redemption выйшла, уже на наступны тыдзень таксама ўжо ёсць, скора будзе. Заўтра альбо паслязаўтра загружана. Усё будзе ў наяўнасці. О, да. Дякуємо. Дуже дякую. Ваша подписка -то... Ёпрасце. Что такое там? Да я уже забыўся, як тут гэтай мышкаю на вэшку націскаць і гэтак далей. А ты просто... Не гарманічна ў мяне пакуль што ўсё. Ну нічога. Дзеда ўнук, ты просто на гэтым самым у апісанні стрыму там мой нік ёсць. Ну ці просто по ніку прожмі ось. Не, Макс, ты павінен там все проехать. Я разумею, што всё. павінен, ну бляха, ведаеш, дурная голова і ўсё астатняе, то Ну, яно так не бывае, працуе. да, бывае. Но я там табе выдаў, ну, трак, каб ты вось... Прям усё было пароблена. Блін, дарэчы, у мяне дзесьці відос у архіўчыку захаваны як ось такі трак, типу, ну, на якім зараз ты, ён, ну, украінскі, ён падбіты Урал выцягвае. Ага. Там, карацей, о, цудоўна, святло. Да. Я нешта так падумаў, што прыдасца. Ух, да. Я выехаў нарэшце. Ну, Всё, воля. Всё. Новик. Добра тиктокерша, дарэчы. Новік, нешта знаёмае. Воля Новик. Мабыць, ты бачыў у тиктоці чи яшчэ дзе-небудзь. Яна просто за мной в адным універі вучылась. Ага. Я дзесьці згубіў на гадоў 6, там, 7 там, свайго кругагляду, потым гляжу ў тиктоке. Хоба-на, а дзе, а хто? Усплыла. Усплыла. Такія не тонуць, так? Не. Бля. Так, я правильно Что еду ці было? не? Чекай, дай Не, мне. ну да, не, ты все. Тут іншої повинен дороги нема, правильно потім їхати. направо, добре. Да, там все повинно быть. На там скрижуванні, там де асфальт направо. Угу. До речі, ти глядів хоч одне відео про «Зорні війни» чи ні? Я там захожу, просто Ну, ти ж на стримы хвилинку, такие, ну. типа, да, я просто забегаю, потому что мне часу просто 0. Я, да, вот приезжаю домой, просто мне на все, что хапает часу, это пойти в магаз, щось потрускать, и я одразу иду спать, потому что, ну, гэты тыдзень, он шалёный просто был. Нормальово тебе сраку притиснули в этом тижні. Ну там, да, там у нас анбординги идут, и я ж, блин, не просто там каких-то абэбусов анборджу, а у нас financial institutions, а гэта там, ну, адпавядальнасць толькі ў шлях.
Тут на ад'єбісь не зробиш нічого. Ты меня такими словами отпуживаешь навод. Я у Ну душ, вот. душе не люблю такое. Ну, а гэта мой хлеб, мой заробак. Ну, на самой справе, блин, я не ведаю. Нормас. Нормас. Бывало горш, но лепш яшчэ не было. Таму, глядзіш, будзе. Зразумело все. Хутка купиш лаптоп собі новий ці ні? Блин, як падамся, ось адразу пайду глядзець, пагляджу, што там ёсць па гэтым рассрочкам. Размеркаванне нават будеш нейкае браць. Да. Ну так. Каб было. Слухай, я яшчэ хацеў запытацца, вось акурат у унука, назовем гэта так, сцэну гэтую нахер выехаць. Едь. Чакай. Якого хера, блядь? Едь уперед. Едь уперед, сунься. Еду. І што? Ага. Усё? Блядь, пиздец. Що за холера? Ні бярвення, ні причепа. Да. Ой, бля, не, дзеда ўнук, на гэтым тыдні просто чытаю навіны, якія там ідуць з Украіны ад нашых сяброў і беларусаў, карацей, там Карацей, нешта ўсё сумна. перасаджвайся. Я пра гэта хацеў Перас- спытаць, ці далёка ты там ад гэтых падзей, ці не? Куды перакідвацца? Зараз. Секунду. Зікс? Да. Зараз я просто його адвезу. І вязі його туди. О, Алексей з'явіўся яшчэ, прывітанне табе. Здароўкі і табе. Вітаночки усім. Садись у Зікс і вязі його туди. Куди туди? Распавядзі, каля ласачка. До Дерека. А чаму? Зараз ми все зробимо. Так, трэба ўлева, потым адразу ўправа. А што, ты ведаеш, як бароцца з гэтым багам? Ну. Так здарилось. Так здарылася, што Там просто прычэп разваліла на ўваходзе ў лакацыю. Так здарылася, кажа. Ну, так здарилося. Але я все поправлю. Гэта ты там Просто- быў адначасова са мною, ці што? Нет. Гэта просто, ты павінен разумець, гэта маленькая інды-ігра. Інды-ігра, да, я разумею. Ну. Бо я нават у апісанні напісана інді, ну, дасюль. Да. За 10 гадоў нічога не змянілася. 5 гадоў інды-гульня. Трэба разумець. А, дзе унук у Чэхіі жыве ўжо, 5. А, разумею. Маладзец. Карацей, подвазі, кідай гэту машыну, выбірай іншы Дэрилан Кор 4520 і вязі яго куды. Карацей. Так, я зараз еду вось на гэтай пашвары з кранам. Да, все, дропай ее тут, каля мяне, я тут зараз все зраблю. А, табе трэба было толькі, каб я яе падвёз. Да, зараз все зробіцца. Куды мне скакаць? Ус Дэрис Лонгхорн 4520. Лонгхорн, ёсць такое, да. Длинные роги. Ага, на месцы. Dirty boy good. Так, куды мне трэба гэта зараз на нейкая дамба? Дриллинг сайт? Мне туды трэба ці квары? Да, лепш есть на дриллинг сайт, тому что в квары табе будзе цяжкавата, конечно. Так, сюды. Потым, канешне, сюды. Потым сюды. Вось так. Не. І вось так.
Зразумела, паехалі. Заляцеў падабайку уляпіць, Алексей. Дзякуй табе вялікі за падабайку. Да, хлопчыкі, дзяўчаткі, вашы падабайкі гэта... Мы, калі што, Гуд. сёння такі больш-менш кароткі стрым робім, каля 2 гадзінаў, таму... Калі што, перад сном можна яшчэ паглядзець будзе. Даведацца, як справа ў ВРВ, як яму сраку раздзіраюць на працы, але ён задаволены гэтым працэсам. Да. Ты ведаеш, як гэта сказаць? Ты разумееш, што гэта, канешне, непрыемна, але everything what happened is just. То бишь, ну, там нават калі штосьці прылетае, да, то гэта, ну... Блин, на самом деле, шчыра кажучы, не вельмі сильно-то і прыляцела. Просто патлумачылі, што чел, у тебе зараз крыху іншыя абавязкі, і табе надо, ну, слідкаваць за тым, каб усё было просто лепш, просто топчик. Ну і гэта магчыма, дарэчы. То есть там, ну, новая праца, новыя рэквесты, Это само собой. і трэба, ну, адпавядаць. Але ўсё магчыма, то есть няма нічога такога, што я б не зрабіў, ці чагосьці такога, што працадаўца б там патрабаваў, а я гэта, ну, то, типа, Зафакапіў. наогул. Но не то, што на зафакапіў, я нават не маю ўражання, ну, там, imagination how to do this. Так што, ну, не, ўсё норм, нормас. Цікава, цікава, цікава. Гэта як у маёй працы тое самае з гэтым project-менеджерам. У кожнай кампаніі сваё ўяўленне, чым павінен займацца і як. І мяняеш кампанію, па сутнасці мяняеш не толькі рэжым працы, але і абавязкі свае. За што адпавядаеш і куды так табе ісці. адбываецца, так адбываецца. Ух, да. Тихо, тихо. Бровенье. Што там у цябе? Всё налажваецца, не? Все налаживается. Ты здзівуешься, але ўсё прям, ну... А як ты прыцэп падчапіў, калі не быў гэтым празрыстым? Карацей, там просто патрэбна было, каб хтосьці адзін адышоў, яно адлагала, і ён зноўку з'явіўся. Ну, інды-праект. Зразумела. Патрэбна. Алексей, Да. хоць ён ад слова зусім не актыўны, а што ты маеш на ўвазе? Хто ён? Так. Да, хто ён і чаму ён не актыўнічае, а? Нібы нейкае паведамленне прапала, правда? Ну да, все магчыма. Ты обращаешься. Оп. Ну што, ты там ужо гатовы, не? Вырушыць у дарогу, ці яшчэ там вошкаешся з бярвеннямі гэтымі?
Спа роблена. Так, отремонтовать и заправить. Оу, оу. Хех, кефтеме. Задоволены собою. Да, гэта мы. Ну, все ну, я все завантажив. Добре, добре. Я спадзяюся, я не змагу перакуліцца ў гэты раз на такім транспарце. Не, вось на гэтым, канешне, побольш магчымасцяў для такога, але, ну, просто... Сябра, Everything should be fine. сябра цесця забралі на 10 сутак. Ай, па-перша, наше спачуванне, што так адбылося, наше пажаданне, каб роўна адсядзеў і хутка выйшаў. Без працягу. Ну так, бо гэтыя підары яны могуць. Да, гэтыя могуць. Добре, хлопці, буду бігти, теж мало стріміти, гарно вам гри. Дякую, онучок, дякую. Ну все, діду, онук, давай, до зустріч. Сподіваємося, що переглядиш потім цей стрим. Це все для тебе. Від щирого білоруського полеського серця. Чи як кажуть на Україні, північна Волинь. Поляшук Да, проснулся. ми такі. Кажу, што распачалася падрыхтоўка да новых выбараў. Ну, гэта факт. Тое самае, што, згадай, было ў канцы 23-га, пачатку 24-га, калі яны рыхтавалі глебу пад гэтыя парламенцкія выбары. А зараз жа ж прэзідэнцкія. Вы ж чулі, што ён казаў? Прям для мяне. Так, так, асабіста для цябе. Трэба было напісаць, калі што ў тайтле. Ой. Там, карацей, усе зышліся на тым, што АГЛ хоча зрабіць выбары, па-першае, у халодны перыяд, каб, ну, ніхто не змог там выйсці папратэставаць. Па-другое, Так. максімальна хутка, таму што эканоміка крыху, ну, перагрэтая, і хутчэй за ўсё вот выбары пройдуць месяц-два і крыза эканамічная. Не згодны. Тут я не згодны зусім. 2 Ну, месяцы. гэта такое. Гэта просто, як кажуць, падозра. Possibility. Possibility, так. І насамрэч гэта малаверагодна, таму што ўсё роўна буду чакаць, як то будзе на Расіі. Да. У першую чаргу ад гэтага будзе залежаць. Калі Расія рухне са сваім рублём, то Беларусь як не будзе трываць, не вытрывае. І нават, калі трэба будзе, яны скінуць гэта і да выбараў. Проста выбары будуць больш падобныя на гэтыя, бляха, выбары ў ваенных частках і турмах. Проста будуць праходзіць з запоўненымі бюлетенямі і ўсё. Так, унук кажа, я з Закарпаття, але разумею досыць добра, але все роўна я відносі размову. Так і ёсць, ну. Я апошні час, правда, ну, даволі даўно ўжо чытаў лінгвістаў, якія параўноўвалі беларускую украінскую мову. У нас 80%, скажем так, роўнасці, так? Падобнасці. Ну, не толькі падабенства, давай так, аднолькавасці, во, так будзе лепш сказаць. Таму што з расейцамі, тымі самым беларусам, там каля ж 50-60%, з палякамі 20-30, нешта такое, я памятаю. Вось, але нешта адрозніваецца, але такія дробязі несур'ёзныя, што... Ну, ёсць штосьці сур'ёзнае, ёсць штосьці несур'ёзнае. Таму што, ну, блін, у украінцаў цвях, у нас цвік. Тыпу, аловак, олівец,
Ну, оловик олівець, ось там, наприклад. Ну, що, да, можна. Ну, до речі, ось багато подобенства може бути він Гроші, за так, кошт гроші. ще англіцизмом, да. Гроші. От, до речі, у нас вежа і у українців вежа. Вежа, так. Але слухай, а чому танкісти українські кажуть башта? Це, мабуть, уже така звичка. Звичка? Порівнювати все Ну. ж таки з некою башнею по-російську. Може бути і так. Ну так закинь просто, який це період там був, що ну, народ просто вчився, ну і засталося. Може бути. Ой, онук каже кеш. Не гроші, а не кеш. Бакси, Ти як американець, а маєш. то. рахувати, Кеш, рахувати. кеш, кеш. Ну каже, це. Ну, ось у нас наявні гроші, у українців готівка. Да, як у поляків, до речі, Готовка. готовка, ну. Так, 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 я амаль что доехал, не перекулился, медленно, але упевнено. Ауф. Так, unload, готово. Єбо. Йоу. Ну А. все, забрали. А чехи Це вони кажуть, прищеп. готове на готівку або готовість. Ну, одна и та зона, більше що. Ну что, куди мені прыгать? Я так розумію, на это... Тобі не гараж? пригать, тобі машинку би привезти ось до гэтага магазину причепу. Якую? Откуль? Ось гэту машину, на якой ти їхав, Ну, там просто береш і везеш на гараж. ну, гараж, я Альбо ж до кажу. магазину причепу. Ну, просто привези її обратно. Мені ж потім я потім причеп мог продати. Угу. Угу. Зараз, Мгм. зараз уже лечу. Ляці. Бягу. Так, сюди і сюди. Все, поехали. Да, гэта я карацей сабе придумав шибеницу. Що там, тягнешся потроху, ні? Не, ну тут кар'єр, маневры, усе такое. Ну просто, калі гэту карту выпускалі, яшчэ не было таких здоровых тракаў, ось, як той, Мгм. на якім я зараз еду. І таму крыху гэты кар'ер, ён, ну, не вельмі прыдатны. Пасує для твоего. Буду Да. рад, якщо завітаєте на канал. Все біжу. Давай, давай. Давай, покидай там з посилочки, ми зойдемо, поглядимо. Обов'язково зайдемо, обов'язково. Може у записи, може і після стриму, але зайдемо. Ну, калі канал так, як от табе у нікнейму прописано, то ну, заглянем. Ой. Ты ведаеш жарт про легіянера рымскага і афіняніна? Ні. Спрачаюцца рымскі легіянер і афінянін. Рымскі легіянер кажа: легіён лепш, чым фаланга. А афінянін пытаецца: чым? А легіянер ему адпавядае: чым фаланга.
Я такое чуў, але у адносінах да іншых рэчаў, но Да, там про что завгодно есть. ну, так і ёсць. Ебой. Так, а ты ўпэўнены, што мне зараз на гараж трэба? Можа нешта зрабіць можна з задачай, Ну, не? не. Ну, на гэтых машинах уже нічога нельга. Ну, в твоем Зразумела. выпадку на гараж. Ну, калі б там можна было, па-перше, у нас остались только сярэднія бярвенні, а на гэтых траках іх не павозіш крыху. Там сваё трэба. Там свой движ патрэбна арганізоўваць. Добра, зараз буду цягнуцца. Нешта замірае ён, на нейкі пагорак уз'язджае, такі уперцца і да нуля, а потым зноў пампрым, паехаў. Нешта Ну паліва ладно. бракуе, слухай, уже 240 мінусаў у мяне. 160 толькі засталося. Ну, а що ти хацеў? American Truck? Ну, дарэчы, вось на гэта таксама тое, што у United States Marine Corps, Army, Tank Supply Battalion і то, што ў Украіне, дарэчы, наперадавалі, гэта такі ўвесь вось адзін з Безда. самых сучасных тракаў па, ну, перавозкі грузаў і, ну, танкаў, шчыра кажучы. То есть, калі ось над чым амерыканскія танкі там перамяшаюцца там на вельмі такія длінныя дыстанцыі, то есть, калі мы грузім на танкавозы і на калёсы, гэта ўсё, вось гэта на гэтай машыне. Зразумела. Вось у Derek Longhorn 4520, вось гэта, да. Да, ён вязе толькі адзін Абрамс, альбо там 1-2 Брэдлі, але вось гэта машына. Але значна эфектыўнее, чым сам сабе Абрамс, правда? Ну, праблема ў тым, што вось у чым галоўная праблема танкаў. Гэта мотарэсурс. То бишь, ну, Абрамс тэхнічна, ён можа даехаць вось тую дыстанцыю, якая там патрэбна, да? Але толькі ў адзін бок. Ага, вось яно што. Ну, такая ж сітуацыя, як і заўсёды. То есть, праблема танка ў тым, што як ты зараз движок не рабі, але ён, ну, настолькі перагружаецца ў працэсе выкарыстання, што, ну, ён там 1002 кіламетраў адкатаў і ўсё, як бы паднялі і на капіталку. Ну, я магу зараз памыляцца з дакладнымі лічбамі, але ось, ну, сэнс такі. Я, есть, калі што, можа такога танк, не ведаў. Я не ведаў такой інфы. А, ну, ёсць такая... Ну, то бок, Такі колькі гэта абставіны. гадзінаў яго да капіталкі? Гадзінаў 100? Не, там нормас. Там прям, ну, можна амаль што 1000 км прахерачыць в адзін бок. Так я ж пытаюся, ну, то бок лічыцца мотачасы, правда? То бок Да. некалькі гадзінаў, ну, як у Формуле 1 тое самае. Яно лічыцца не колькі ты праехаў, колькі ты гадзінаў працаваў гэты рухавік. Вось, і Да. вось колькі гэта, калі я добра разумею, сярэдняя ж хуткасць, напэўна, там каля 10 кіламетраў будзе ў танка, не? Ну, 30-40. Нават... Ну, яны хуткія пиздец. Это, ну, так уяўляецца. Не, ну гэта больш, тым, што... чым за легкавы аўтамабіль. То бок, калі ты па гораду ездзіш, у цябе няма машыны, не? Не, Ну, вось глядзі зараз, калі мы кажам пра Правы легкавы... легкавы аўтамабіль, то, напрыклад, па беларускіх дарогах я ездзіў з хуткасцю сярэдняй 30-35 км на гадзіну. Тут у Польшчы яшчэ менш, то бок 23-25 прыкладна. І гэта легкавое аўто па гораду проста. А хто ж танку забароніць? Вось у чым прыклад. Якой легкавы аўтамабіль забароніць танку ездзіць 40, так? Ну, там же ж, можа ну, быць. фігак выехалі, ну, там ад пазіцыі да пазіцыі, вось просто, ну, карацей, колькі магчыма ўхерачыць гэту педальку. Всё, ось і паехала. Карацей, добра. Калі 40, то гэта азначае, што каля 25 гадзінаў? 1000 кіламетраў.
І там больше, я тобі кажу, просто ось принцип, який Ага. з танком працює, ён такий, але ну, докладні лічби гэта ну, треба перепровірати, тому що там ж, ну, індустрі не стоїть на місці, да, і там, якби, ну, народ працює над тим, каб гэта все павялічвалось. Тобто, ось, до речі, у Т-34, ось там, карацей, 120 годин був моторесурс. 120 Слушай, годин да, у советской слушай. зборці, так? Да, ось у советской зборці у Т-34, то есть гэта яшчэ другая световая война. То есть там Мгм. десь 120 годин, і ну ось там до, а до Одеси доплаєшся до хера. Третій каля 3000 кілометрів, Маш. плюс-мінус. Ну ось да. А я лишу, що у Абрамса може бути там у раза 4 більше. Ну тоже, гэта ж такое, типу, що перше виб'ється со строя. Тому що, наприклад, тут катки, да, ну, типу, окей, типу, я не в бандажу, то все, ну, все ровно. Там, коротей, проходить там 300-400 кілометрів, ось навіть у тиктоці багато там відосів, чели показують, як вони обслуговують танк. Типу, ну, там, накатав, да, руховик ще ось все у нормі, да, гусеницы, коротей, меняем. Ось просто, ну, стирается нафиг, грунтозацепи просто в нуль. Не, ну гэта ўжо як пойдзе, па якіх грунтах і так далей. Але вось тут жарцік у галаве ўзнік, калі ты зараз гэта казаў, што калі праз 10 000 кілометраў я на сваім дызеле мяняю алею, то Абрамс мяняе двигун. Да, так оно і працює. Там що, на капіталочку увозиться. Ну, жартами з гэтым сапраўды нічого больше не зробиш. Ой, Так, я подъехал до гаражу. Нет, ты красавчик. Гляди, нас тут яшчэ ёсць што парабіць. На гэтай мапе? Ага. І нас тут там доставка інструментів, мічиганське випробування. Що ти хочеш? Чим ти хочеш поуділити? Випробування давай, мені сподобалося. Ну добре, мічиганське випробування. Треба дати тобі самий новий скаут, який є тільки у гульні. Так, чекай, я зараз. О, Дать тебе добрий скаут. Самый новый ці добрый. тое, што палічыш найлепшым. Ты мне не пытайся гэта. Так, я не могу продаць, бо гэта твой трак. Крацей. Да, трак не надо продавать, просто покинь, Я где прычэп, ёсць. прычэп я маю на увазе. Всё, покинь. А як заглушыць Так, рухавік? хвилиночку. Б. Б. А то, Б. бляха, 54 літра ўжо засталося. Трэба было зупыніцца каля цыстэрны, нешта я протупіў. Вось табе. Красивый, размалёваны ў налепках. На лепках, на козліка падобны. Да, Гэта ж полакар, не? усё магчыма. Я зараз табе скажу. Так, на V, Эй. change. AC58D. Я сел. Я готовы. UMM Alter 2. Гэта португальскі джипчик такі, типу. Так, чакай, ты мне казаў, якую актываваць задачу? Michigan Trial? Не. Michigan Trial, ось. І вось тут па гэтых, блядь, па 5 Ага. трэба пакатацца. Карацей, там, калі ты пад'язджаеш да дамбы, там ёсць з'езд такі, налево. І ось ты, карацей, по Праз гэтаму лес. з'езду едзеш. Да, ты праз лес, потым праз рэчку. А ты калі выйдзеш да рэчкі, крыху звярні направа, там будзе такі вучастак з каменем на дне, там лепш пераязджаць. Крыху правее ад дарогі, там, ну, вельмі управа. І там потым напрамкі і ўсё, і на месцы. Добра.
Все, я Тут, поехал. тут. Так, Да, чакай, давай. яшчэ трэба ж гэты. Що? Те, бляха-муха, на что натискать? На О! N натискать, каб авось з'явілася. Раніцу Ну, подрубіш. все. Да, да. М и там Т. То есть там... О, бак 60 літрів. Ну що собі. Не, это норм, до речі. Такий гуд. Каут. Я його потестив, такой. Нормально, нормально. Зараз перекулю тобі пару разів поглядім. А ось я забув, там буде автономна лебедка чи не буде? Повинна бути. Так, калі не памыляюся, ўсё роўна да фермы недзе трэба ехаць, правда, не? Не, налево и перед дамбой налево. Куды, бляха? А, не, ўсё правильно. Каля фермы да, праязджаць да, на да. дамбу. Да, Бачыш, да. яшчэ не такі стары, як падаецца. Яшчэ нешта памятаю. У гэтай галаве Да. адкладаецца. Да. То есть откладывается. Головне, что не зловредный личиниус, и все. Гэта што азначае зловредны лічыніус? Ну, типа мозговый там червь. О, фу, якая гадасць, якая гіднасць. Фу. Да, да. Ой, фу. Корвется. Так. Ось он, поворот налево. А ты б сам у рэале не хацеў бы паспрабаваць вось гэтую багну, балота і гэтак далей? Кому не? А то пакуль ты адзін, мне такое нешта ўражанне маецца, што ты набудзеш сабе гэткую пачвару, будзеш на ёй скакаць па балатах. Все магчыма. Усё можа быть. Не выключаем такой магчымасці. Каб выходныя свае так страчваць на гэткую забаву. Да, гэта магчыма. Так. Што за балота? Ой, Хто яго тут зараз. развёў? Зараз правее, зараз правее едзеш. Там будзе камяністае дно. Па каменьчыках. А, вось тут справа па гэтых малых. Да. Вось, да, там. Ну, это куды Болтых. лепш, чым ты там по... Не, там бы я не праехаў, такое адчуванне было. Поехал бы. Тут трак такі. У яго бы атрымалася. Так, калі што, гэта я зараз зрабіў усё без поўнага прываду. Ты разумееш, я толькі зараз заўважыў гэта. Ну все. О, Анюта зайшла, прывітанне табе. Прывітанне. Да.
Так. Как не лохануться, да не упереться во что-нибудь. Ну, гэта да, гэта... Important. У тебя зараз полова гэтага слоўніка з англіцызмаў. А ты, ну, просто зразумей мою сітуацыю. Мяне на працы ўсе калегі літоўцы. Ага. Я, ну, на палову English, на палову літуву калба размаўляю, да? Мне іншая калега, яна з Францыі. Ну, там, ну, крыху успамінаю там то, што па французскай мове вучыў і, ну, у асноўным па-ангельскай з ей размаўляю, да? І кліенты у мяне ўсе English speakers. То есть, ну, нават калі ёсць, ну, я ведаю, што яны там рускую, беларускую, украінскую разумеюць, я не магу з імі на яе перайсці, таму што гэта Reading Business Correspondence. І там усё іншае. І просто, ну, мяне на рускую мову не застаецца месца. Ось я, ну, ўжо там 80% свайго слоўніка мне просто маглі ангельскім словам, ангельскім нейкім абаротам закінуць, чым, ну, расейскай мовай. Просто, ну, няма месца, няма ўжывання і ўсё. Хутка ўжо забудзешся. Напэўна. Ой, великая страта. Я дакладна перажываць не стану на гэты конт. Нешта Анюта напісала. А, даўно не было в РВ, піша. Ажно засумавала па цябе. Бачыш ты? Мы стараем, мы працуем над гэтым. Сэрцакрат які, а? Ага. Так, паглядзелі на краявід. Добра, што дажджу няма. Добра, паглядзелі. Паехалі адсюль. Дзіцячы войс у целе 30-летняга, карацей, чалавека з лицом 30-летняга, да, 30-гадовага. Так, куды тут мне? О. Карацей, у мяне ёсць гранд-план. На што? Я хачу стаць выкладчыкам у універы. Дык гэта ж лёгка. Ну... Усё, што ад цябе патрабуецца, да. гэта больш-менш паспяховая кар'ера. А потым прыходзіш ва ўніверсітэт ужо з барадою. Абавязкова бараду не забудься. І кажаш, хачу выкладаць. Я бараду не з барадой? Я, карацей, з барадой мяне можа разлучыць толькі маці, таму што яна такая: сынок, мы бачымся раз на год, будзь добр, зрабі галенне. Выглядаць па-чалавечы. Да, усё, там, вось, адзіны чалавек на свеце, ради якого я могу збрыць бараду пад нуль, ось. The only and the last person. Ой, пашана такім сынам, як ты. Аць! Цішы. Тихо, Не заўважыў рэльефа. Што ты там зрабіў? Well. Што ж ты зрабіў, да? Плюс бабки. Можа, у Літве не проста стаць выкладчыкам. Дык мова ж ідзе пра еўрапейскі універсітэт, не? Ну, European Humanitarian University. Там же ж наших даволі Той, шмат. который, да, ягушечка. Я хочу ягушечку пойти и вучыць наших, ну, так бы мовіць. Да, каб беларусы былі лепшие анти-мани лондеринг специалисты. Каб просто плакала уся Россия, ведаеш? Они такие: блядь, Ригу зачинили, на Швейцарию не пускают. Ага, хутка я б сваліўся з Дубаю пагоніць. Больше, чым у Беларусі. Да, больше,
акрамя чым у Беларусі больш недзе грошы адмыць, яны прыходзяць, а там мои студэнты такія ха-ха-ха, кацапня попаліся. Мы уже вас чакаем. Сюды хадзі. Да, будзе все. Так, адукацыя найбольшая зброя, якая А, маецца ну. ўвогуле. Так, А ну, Source of Wealth пред'явілі нам, зараз мы тут перарахуем, адкуль у вас такія грошы маглі ўзяцца. так, давай сюдема, сюдема. Ось так, ось так. Ой, я спадзяюся, я так даеду, слухай. Я не ўпэўнены. Не доедзеш. Я зусім не ўпэўнены, але паспрабуем. Конечно, доедешь. Дед. Give me at least one reason why not. Всього повинно атрымацца. Сюды, паміж дрэваў. Так, а я вось магла ім быць гродна, але нафіг трэба. Да неправда. Ну, ўсё... Гэта, ведаеш, яно ад сэрца павінна ісці. Яно не павінна ісці прымусам ці нешта падобнае. Калі, канешне, ты ў гэтым не бачыш ніякага кошту, ніякай цаны... Ой, бля, куды я еду? То... Ось, дарэчы, я тут з тобой згодзін, Макс. У чым канкрэтна? Каб ад Ось тое, сэрца што шло? вось павінна ісці вось ад сэрца. Таму То што я бок то- памятаю, у нас была выкладчыца па International Criminal Law. Всё, Макс, пізда. що здарилось? Ну, это, блядь, ну, а што могло б здаритися? Што могло б здаритися? Ну, Окей. погляди, мабуть, Перекулівся. Лебедка достане, погляди. Ну, павінна, тут ёсць одна елка. Так. В, Ц. Угу. Тягнемся. А, Так. ну все, нормас. Справишься. Зашибись. Да не, все повинно спрацаваць. І карацей, яна така кажа, ну, што мне гэтыя курсы ва універсітэтах пачытаць, типу, яна ў 3 чытала, типу, у нашым, у вільнюскім і ў ромеру. Яна кажа, ну, як мне з маёй там, типу, селери судді, да? Ага. Гэта чыста, ну, як бы на кофа. Ось яна так кажа. Я ну, да, она тут такая, типа, кажет, just for coffee. I sometimes spend more money on fuel to get there. Типу, така ось тема. Вона така, але, типу, ну, для мене, ну, куди більш важно, що я, типу, ну, доношу knowledges. Так, Share кажучи. knowledges, да? Да, ось гэта для яе больш важліва. Тобі ж там, ну, блін, як нормальная, добра літоўская суддзя, яна добра зарабляе з афіцыйнай зарплаты, у яе, ну, ўсё ў жыцці склалася. Тобі ж ось, ну, у Літве магчыма быць суддзёй, жыць чэсна і затрымліваць норм бабкі. Ну, не надо там молиться там на бягучага прэзідэнта. Ось, типу так. І для яе ось вельмі важліва, каб, типа, вось мои бобусы навучылись. Я іх навучыла, вось гэта мои ведаюць там пра International Criminal Law і гэта ўсё. Типу, ну, яна з гэтага асабіста багата не зарабляе, нават і на калі ў мінус уходзіць. Але вось, ну, чалавеку важна, каб было вось так. Йоу. Доехал. Я нават один зрабіў скриншот, там быў відок суперскі. Ух, у цябе, каля табе ёсць 2, нават 3 таскі. Гэта Track Repair and Lost Bags. Ну, карацей, пад'ездзь да іх і актывуй, а мы потым паспрабуем зрабіць. Я тут Вось пакуль гэта. што ж... Ага, Ну, там, і вось гэта. каля табе, да. Зразумеў. Так, сюды. Там зараз все зробіцца, все будзе добра. Ну, карацей, вось калі няма жадання чагосьці данесці, то, ну, гэта такое. Вось гэты падыход
типа я ненавіджу дзяцей, я таксама ідзем у педагагічны, гэта ну як бы, Гэта працуе толькі ў постсавецкіх краінах. да, да, да. Ты ж ведаеш Гэта, ну, гэтую прыблуду псіхалагічную, не? Чуў пра яе? ну, магчыма так, але ну Карацей, усе псіхолагі, яны упэўненыя ў тым, што так, гэта просто паглядзець і ўсё, details там не трэба глядзець, так? не, Яна- це activate, а просто activate одну, другую, Activate. третю там. Зразумеў. Да. Вось, у Я чым потым прыкол дам табе гэты псіхалагічны, што праводзілі даследаванні, куды ідуць людзі, так бы мовіць, якія схільныя для таго, каб агрэсію праяўляць, то бок. Ну, жорсткасць, давай так, не агрэсію, а жорсткасць. Ну, Вось. domination. Дамінацыя, так, вось. Domination type of behavior. Калі коротка. Вось, і тут так... Заходзіць беларус на беларускамоўны стрым, там такая, you know, domination. Yeah, domination type of behavior. Yeah, it's a correct definition for that case. Exactly. You are damnly right. Карацей. Блядь, куды я заехаў? Яны ўсе, праводзячы гэтыя даследаванні, атрымалі амаль аднолькавыя вынікі. Яны складаліся ў тым, што, па-першае, канешне, яны ідуць у міліцыю працаваць, так, у сілавыя гэтыя структуры. Потым ідзе армія. Затым, канешне, ідуць лекары чамусьці. Вось, але не чамусьці, калі ты падумаеш, што лекар гэта адзін чалавек у тваім жыцці увогуле па ўсім свеце, які кажа, што табе рабіць, і ты мусіш падпарадкоўвацца, праўда ж? Ну, Таму логічна. што мента можна нахер паслаць, ваяўнічага, калі толькі ён табе чужыць, там сусед таксама, блядь, прыехалі. Не перкулі. Да ўжо, да я адпачну. Карацей. Вось, ну і адпаведна, што калі ты настаўнік, асабліва малодшых класаў, вось яшчэ што. То бок, Асабліва. таксама туды ідуць людзі, якія патрабуюць вось гэтай дамінацыі. Не дацягнуся. Domination. Ну, О, ёб твою налево. трэба ж табе штосьці даць, да. Пиздюлей. Что тут еще? Ой, холера, ясно, бляха, муха. О, на табе. Rescue Track. Які? Зараз побачиш. International Lodestar 1700. Так, ты яшчэ едзеш на ім, пачакаю. Так, ты таксама змог, дзед, ну, нават болей за мяне. Ну так, я ж навучаўся ў гэтай магістратуры. Потым у аспірантуру клікалі, але я не пагадзіўся. Ідзі есці адбіўны з грыбамі. Дай скончыць тут справу. Нам яшчэ гадзінку пасядзець, паразмаўляць. Да. І потым пойдзем. Все, можна садзіцца ў Lodestar. Да. Это International. Карацей, там просто на лебедку яго саджаць, я так разумею, да? Да. Там просто посадишь на лебедку. Можешь на Lodestar погонять. Lodestar, ну, добрая машина. Так. А як мне добрацца лепей? По Напэўна, ехаць? прямой. Амаль Там што. по прямой, да, там тебе прям ось там прямо спуститься, и там, конечно, будет такая гаунисты шлях, але, ну, повинен здолець. До речі, заедешь, там яшчэ один таск возьмешь наш по шляху, так что. Вот этот Find the Всё. Antenna Tower? Да, ось ти возьмеш Find the Antenna Tower і, мабуть, навіть зробиш його. Ну, коли там буде десь близько. Добре. Гэта Antenna Tower. Ой. З гэтымі перакульваннямі. Як ты гэта Ну сам да, праходзіў? Ты вось так вось і цыркаўся? Вяртаўся ў гараж? Ти, як би так мовіць, ти пару раз так перекулюєшся, потім просто розумієш, що
Там спачатку мы глядзім на ландшафт, потым мы едзем крыху Мгм. там, не спяшаючыся. Шла 20-я гадзіна геймплею. Максим усё роўно перакуліўся. Не, усе перакульваюцца рана ці позна, там абставіны могуць быць другія, але ну просто там надыходзіць нейкі час, ты разумееш, што ну просто надо як бы крыху Абережно, як ты любіш казаць. обережно, двері зачиняюцца. І вось гэта ўсё. Гэта першыя 500 гадзін складана, потым звыкнешся. Потым лепш. Да. Так, на наступны тыдні трэба будзе неяк Евротрек запусціць. Скончыць. Я спадзяюся, што я за панядзелак, аўторак ужо скончыў Зорныя войны. Там ужо гісторыя падыходзіць до канца. Star Wars. Ага. Ну мне- што, як там як там Ubisoft? Ну слухай, насамрэч, калі вось так крытычна адносіцца да гульні, ну мне норм. Мне ўвогуле норм. Я б назваў, што гульня сярэдняя такая плюс. Так, ну, Ну, блізка да бывала сярэдзінкі, бывала значна горш. Я адпаведна ў смысле упэўнена абсалютна табе адпавядаю, што бывала значна горш. Гэта зусім не благая гульня. Ну, гэта ўжо прагрэс. Ёсць багі, безумоўна, не скажу, што крытычныя. Что такое? Ты ў лужыну заехаў, выехаць не можаш, ты што? Вось, то бок, ну, хапай, ёсць... Пацягні ты сабе ўжо. Да не хачу я. Вось, ёсць такая, скажем, патрэба зменшыць уплыў стэлсу у гэтай гульні. Пры тым, што толькі з-за таго, што той менеджер, які адпавядаў за стэлс у гэтай гульні, ён долбаёб. Вось і ўсё. Вось толькі з-за гэтага. Таму што Так ўсё... бывае, так бывае. Таму што ўсё можна было зрабіць зусім інакш. Я памятаю, што Fireball. страшна даўно, магчыма, там гадоў, можа, якіх 10-12 таму я гуляў у Splinter Cell. Памятаеш такую Да, серыю да, гульняў? ну, я ведаю. Я не Вось. гуляў, але чулі пра такое. Вось, я там гуляў у адную частку, выпадкова зусім яна мне трапілася, але гэта лепшая стэлс гульня, у якую я гуляў за ўсё сваё жыццё. Просто цудоўна. А то от у гэтай... Як казаў мой сябр, гульня пра Сямёна Рыбакова. А тут Сямён крацей... Рыбакович. Я не ведаю Сямёна Рыбакова. Ну, гэта, типа, Саймон Фішер. Саймон. Сямён Рыбаков. Так, это ж галоўны это Да. Фішера. Так. Карацей, вось, каб там просто быў даволі добры менеджер, калі ўсё гэта скампанаваўшы, паразмаўляўшы са сваімі падначаленымі гэтымі распрацоўшчыкамі, сцэнарыстамі і так далей, топ гульня была. А так, ну, ёсць свае такія адпаведныя Ну, свае дробязі. плюсы, свае мінусы. Плюха дакладна ў тым, што перададзеная атмасфера зорных войнаў на 10 з 10. Вось гэта просто... Не ведаю, ты быў уже ж, заходзіў, калі там была бойка Да, ў космосе. Ну, прыкладна, як я паглядзеў, ну, блін, да, яно. Ну, вось просто асалода. Для вушэй, для вачэй. Усё просто выдатным чынам. Так, я прыехаў сюды, не сюды, куды я прыехаў. Амаль што, трэба трошкі сюды, і потым ужо можна ныраць. Занырваць. Ну, Дайв. ой, халера ясная. А я тут прыеду на гэтым? Усё магчыма. Та мне, магчыма, не трэба, мне дакладна трэба ведаць. Не. Зус! Прывітанне табе, Зус. Ой, гэта ж там нейкі падатак у Польшы, ці гэта Не падатак. падатковы нумар, ці што? Не-не-не, Есть ЗУС. песель, а есть ЗУС. Зус гэта- гэта страхавое. Да. Подожди, Страховой убеспечение. ЗУС. Да. Здравотное убеспечение, что-то там, С.
Ось все, я на месте. Ну, кул. Activate. Активую все. Так, треба поставити кропку собі на гэты яшчэ find tower. Да, карацей, едь, рабі Find Tower. А гэты перакуліць на колы трэба, не? Кого? Ну каго я Ну, на бок паваліў, ну. Ну, перакулі, ну. Что ты думаешь? О, Аню тут ведае ЗУС зэспу убяспечень здравотных. О, Во. прыемна мець разумную жанчыну, правда, под бокам? И не кажи. Што б я без яе рабіў? Покутвал. Не тое слово. Карацей, я чаму гэта запомніў, таму што там мы, карацей, калі яшчэ працаваў на працы, дзе мы больш карпаратыўкай усёй гэтай займались, там трэба былі гэты там номера, ЗУСаў, там туды-сюды. Ага, Карацей, ўсё яшчэ з тых часоў. у Вось галаве. 1 год ты папрацаваў у карпаратыўке, і ты памятаеш просто на ўсё жыцця. Мне аднойчы калега прыходзіць такая, тыпу, можаш мне даць аналітыку па third party? Ну, там, тыпу, трэці бок там з нашымі кліентамі хоча працаваць, Угу. і кліенты там вырашылі там, ну, надаслалі недастатковую колькасць інфармацыі, тыпу, ну, окей, мы самі прабіваем тада хто што. Окей. Я просто, вось, каб ты ведаў, ну, 3 хвіліны я гляжу на на профайл кампаніі, я сразу кажу, гэта які-то мудакі. Типу, лепш з імі не працаваць. Угу. Яна типу пытаецца, чаму я кажу, ну глядзі, ось кампанія 3 года, Active, па-першае, у іх annual return, то есть кампанія штогод павінна здаваць ці альбо, ну, па-першае, налагавікам, па-другое, ось у гэты торговый регістр, фінансавыя результаты там, типа, альбо там результаты по податкам і всякое такое. І типу, ну, збольшага гэта штогод. Нават калі у цябе там кампанія дзейнасць не вела, ты здаеш ноціс, што типу так, мол, і так, дзейнасці не было, і гэта ўсё адно лічыцца, што як annual return здан. Угу. Я просто скажу, ну вось глядзі, аднаго дакумента не хапае, другога дакумента не хапае, там 3 гады, annual return няма, там таго дакумента няма, і просто, ну, типу, кампанія забіла хер на базовые облігейшны, абавязкі. То есть, ну, яны просто, ну, нават самае простае не могуць выканаць, і, типу, ну, мы не будзем з імі працаваць. Такая што, сабе ну, гаспадарчая дзейнасць. да, вы самае простае не робіце, і, типу, ну, мы вам даверым, ну, нейкую сур'ёзную актыўнасць. Не, ніфіга. Ідзіце, ну, і вы ідзеце домой, да хаткі. Калі наладзіце, калі ўсё здадзіце за 3 гады, тады да, мы з вами можа быць, працуем пасля такога. Зразумела. Ой, і на калі просто я беру, типу, пишу там, вот у вас там такая-то такая палітыка кампаніі ўнутрашняя, калі вы гэта не перапішаце, каб было гэта, тое, сёе, мы з вами не будзем працаваць. Ну, типу, блин. Гэта як з Манголіі зараз атрымалася. Яны хоць і падпісалі рымскі статут, але адзін ёлуб да іх прыехаў і выехаў. Гэта ўсе дзяржавы, разумееш, дзяржавы, ну... Нас праблема ў чым? Нас праблема ў тым, што ніхто не ведае, як ось адэкватна арганізаваць вось гэтую тэму з дзяржавамі. Таму што з аднаго боку... Міждзяржаўныя стасункі маеш на ўвазе? Да, ну не то, што нават міждзяржаўныя стасункі, а хоць нейкая правільная працу прававых прынцыпаў адносна да дзяржаў. Таму што, ну, збольшага, да, дзяржавы могуць там вытварыць любую херню і потым такія, ну, пардон. То есть, Гэта типу, нашыя звычкі, нават нашыя законы. Ну так здараецца, да. І типу ніхто нічога не можа з гэтым зрабіць, таму што тада, ну, мы сапраўды адкатваемся
на Лігу націй, і там ми починаємо з того, що ось сапраўды ёсць там Nation of White і тых, хто як бы не зусім людзі. Угу. І калі ты ўжо ну на ўзроўні дзяржаў пачынаеш такую няроўнасць, да, то з іншага боку, ну а якая розніца наогул? Хто што робіць? І тыпу немагчыма проста выпрацаваць нейкі адэкватны механізм, каб ну працавалі гэта нормы права, таму што у звычайным жыцці, калі ты прям сур'ёзна парушаеш, гэта там з'яўляецца там небяспекай для society, ну ёсць на гэта там адміністратыўныя органы, суд і паліцыя. Рэгулятар. Да, есть рэгулятар, які прымусіць можа хоць неяк да выканання. А у кейсах дзяржаў, ну блин, ну гэта надо вельмі прям вось абасрацца, каб вось ну был какой-то некі call to action. То есть гэта у нас радыё 1000 холмоў, і то там як бы вельмі ўсе запаздалі, это Югославія нешчасная, і ось ну Ірак, ось просто усе берага там патрэбна было попутаць, каб пачалось такое ну сур'ёзнае дзеянне, ну і то гэта тупо тому, что там the most powerful nation decided. Так і А ёсць. так, ну асоба нікому не цікава. Ты мне распавядзі, Гэта- дзе гэтую антэну знайсці зараз. Дзе знайсці антэну? Дзе знайсці антэну? Бо тут ніякіх маркераў, нічога такого няма. А ты каля яе праязджаў, табе просто трэба пражаць слідкаваць? Ну, націснута. Яна да, яна ось на мапе уніз крыху перадвінь мапу. Ось тут? Ну зараз пачакай. Не, ты інше ты мяшкі актываваў, а табе трэба антэну. Так, Тебе антэна антэна. не актывованая. Все, знайшов. Знайшоў дзе. Мгм. Exactly. Так. Я тут Вось. проеду ж, не, по версии? Конечно. Чаму гэта не? Все павінна атрымацца. Грошки Ну, мне карацей. заробіў, малайчына. Да. Ну і карацей, ось за кошт таго, што асоба ніхто не жадае ось, чымсьці неяк гэтым займацца. Ну і па сутнасці з бягучым укладам і немагчыма. То есть нават тут самая такая удалая спроба ў гэтым накірунку, ось Еўрасаюз, Еўразвяз, да? Ну і то. Не, ну, Не, з бо улікам всі того, роз- що зараз відбувається в Угорщині. Да, так да, да, далей. ось просто ты глядзіш на то, што выкідвае Угоршчына, як кажуць на да, reform.news, enfant terrible еўрапейскага звязу, ну блин, это конечно да, это конечно да, Да-да-да-да. это шляпа. Карацей, тут адзіны толькі шлях, калі аб гэтым казаць, пра міжнароднае права і ягоныя статуты, толькі калі гэта будзе ўсё Кітай, калі будзе ўсё аднолькавае. Ось праблема ў тым, што да, у нас засталося з варыянтаў, карацей, альбо глобальны там, альбо глобальная ЗША ці глобальная Еўропа, ось там, да, альбо глобальны Кітай, а вось глобальны Кітай гэта крыху шляпа. Таму што гэта будзе імперскасць. гэта будзе Совет Юніон, і гэта будзе Совет Юніон такі, што нават Совет Юніон, які быў, гэта будзе яшчэ, ну блин. А мне падаецца, што не зусім гэта будзе паплакаць. савецкі звяз, таму што у іх неяк нават зараз атрымліваецца ўсё больш і больш адпавядаць таму, што было ў сярэднявеччы з гэтым разбіццём, тыпу ёсць грамадскасць, тыпу ёсць залаты палац. І ў залатым палацы дзейнічае свае правілы жыцця. Вось, а ў грамадскасці свае правілы жыцця нейкія такія. Вось неяк так Праблема они ў тым, і жывуць. што палац можа да простага грамадзяніна
Ну вось амаль што толькі ў голову не залезлі. Ну, Вось, намагаюцца. Давай нават так. падчас сярэднявечча, да, намагаюцца, вось, шчыра кажучы, намагаюцца. От нават падчас сярэднявечча, які б там не быў тыран мудзень у там Forbidden Palace, да, или Мгм. Forbidden City, вось у гэтым галоўным дворцы, палацы. Ну ён не маў столькі магчымасцяў і паўнаважанняў, чым ну сучасны Гэта факт, ну, гэта ўсё так, парці. гэта прагрэс, усё вырашае прагрэс на бягучы Да. момант. І ось, бляха, гэты прагрэс. Блін, не, я зараз перазагуглю. Так, Левіафан-бук. Я зрабіў таску. Вы не поверыце. Вот. Прабач, Томас Гоббс. Анюта пісала, прабач, што яна справаздачу за 22-23 год здала толькі што. Гэта праўда. Віншуем! Лепей. Гэта сапраўды Толькі дасягненне. той, хто, да. Толькі той, хто такое рабіў, разумее, што гэта такое. Гэта ведаеш, аб чым кажа, што ўсё ж такі яны гэта рабілі вось увесь гэты час. Яны 2 гады нічога не давалі, тут на, у 3-й год Не, табе ўсё глядзі, справаздачу. просто фішка ў чым. Там ты глядзіш, просто заходзячы з, як гэта казаць, срок жыцця кампаніі і абставін. То есть, ну і financial year. Ну і ты калі глядзіш, што ў іх ёсць яшчэ адна такая же кампанія, там па кампаніі ўсё просто добра з фінансавымі рэпортамі, а ў іх ёсць такая дочка, як, ну, у якой справы ідуць на дзеля чэпнага. Ну ты разумееш, што гэта, як гэта кажуць, bad active, на які ўся шляпа зліваецца і потым яго ну зачыняць. То есть гэта такі shell company, на які ўсё лайно зліваюць. І з імі ну стопудова не трэба працаваць, таму што ну вы з імі будзеце працаваць, а па ітогу гэта больш проста будзе reputational damage. А тое, што ну здаюцца рэпорты, financial statement там вельмі запаздала, ну гэта бывае. Але, напрыклад, ну у гэтага павінна быць нейкае адэкватнае тлумачэнне. Ну, так бывае, так нават у самых добрых кампаній, я вось ведаю, кое-што. Ну, такое адбываецца, але ты просто бачыш, што там, типа, 4 гады норм, 2 гады срака, потом зноў 4 гады норм. Ну, accident, то есть, ну, выпадак, да, збольшага. А калі ты просто супервайзіш і там просто 3 гады дараду, просто шляпа, ці як кажа Слава Камісаренко, шлік-шляк-шляк, вот это вось, да, шлік-шлякля, то есть, ну, камон, все відавочна, не трэба тут абуваць жаночы палавы орган у лапці, ўсё зразумела. Так, прабач, я цябе перабіў, калі ты там знайшоў кагосьці. Каго? Ну, чалавека нейкага, мы з тобой размаўлялі пра Кітай. Кітайскую мадэль. Томас дамінавання. Карацей, мы ўсё бліжэй прыходзім да таго пытання, які паставіў Томас Гоббс, філосаф 17 века, у яго кніжцы Левіафан. То есть гэта пытанне таго, што дзяржава, у адрозненне ад чалавека, яна заўсёды набывае ў сваёй моцы, і ці хопіць нам потым, ну, грамадству, людству моцы, каб неяк, ну, гэту дзяржаву стрымаць. Тыпу яна набірае моцы кантраляваць грамадства і потым адпаведна грамадству супраціўляцца гэтаму кантролю, так? Ну, так нават не то, што грамадства супраціўляцца кантролю. Фішка ў тым, што дзяржава потым пачынае жыць дзеля самой сябе, і на грамадства ёй-то похер. Ну, гэта, і змяніць гэта неяк. Гэта дэфолтная функцыя любой дзяржавы. Ну, гэта не то, што дэфолтная функцыя, гэта проста становішча, якое, ну, happened. То есть яно можа адбыцца дзе заўгодна. Вось проста дзе заўгодна. І фішка ў тым, што, ну,
калі мы калі вось Кітай прям будзе Кітай паўсюль, Угу. гэта будзе такі левіафан, што ну там Watch Dogs 1.9.8.4 і ўсё астатняе там будуць просто такім дзіцячым лепетам. Ось любая антыутопія, якую толькі там не маляваў свет. Вось гэта будзе настолькі як бы ні аб чым у параўнанні, што там вы там ахярэеце. Ну, магчыма. Я не выключаю. Нават у США з гэтымі ўсімі сістэмамі кантролю там сваіх прыколаў, перагібаў хапае, але ўсё ж такі гэта значна лепшы варыянт, чым тое, што Кітай прапаноўвае. Ну, гэта факт. Тут у мяне таксама няма ў гэтым сумневу. Усё, ён сабе не цягне? Каго? Я на нешта сеў. Я зразумеў. Out of fuel. Ёб твою мать. Так заправся, у цябе ёсць. Так, на што націскаць? Very fuel, там штосьці павінна быць. 32 ёсць. А я думаю, што за халера такая? Ён нешта на месцы стаіць, пыркаецца. А тепер не можа тронуцца. Да, ведаеш, такая размова пайшла, да, тут уже палітыка, там філосафы 17 стагоддзя, Утварэнне дзяржаўнасці. Да, канфлікт дзяржавы і чалавека, грамадства, там уже, як бы фьюэл, Як-небудзь уже слоха без фьюэла. Да, фьюэл, да кому ваш фьюэл патрэбен? Тут такая размова пашла. Блин, карацей, я не паспеў табе скінуць, там быў такі цікавы мем, апублікавалі ў гэтым тэлеграм-пабліку Савецкая Беларусія. Яны ў тэлеграм яшчэ маюць. Апроч газеты ім мала. Не, ты не разумееш, гэта там, карацей, гэта не СБ Беларусь сягоння, а гэта Савецкая Беларусія. Ось там, карацей, каб ты панімаў, што гэта за паблік, яны дзесьці ўжо з пачатку Курскай, там вызвалення Курскай Народнай Рэспублікі, яны ведуць блог, як полк пешых прэзідэнцкіх грэнадзер ідзе на дапамогу Курскай там Расіі, да? І там такая сітуацыя, што то іх на топтышы акружаюць, то там НАТО пад Смалявічамі нешта разбрасала. Ну, карацей, там такі сатырычны паблік. Зразумела. Сцябуць гэта ўсё. І там, была тэма, што карацей, блин, там гэта неяк смешна абжартавалі, што выявілі нейкага агента КДБ, і там нашага агента выявіла змагарская разведка, і там фотка гэтага Дітера Хельстрёма з Inglourious Basterds, бесслаўныя выблядкі. І там, вось гэты момант, калі англійскі шпіён, ён, гаворыць, мне там 3 стакана і паднімаю там пальцы, як брыціш, да, а там трэба было як немец падымаць, яго, на гэтым спалілі. Яны гэта так абжартавалі, у мяне такі быў проста прарыў, я нашоў гэты мем з Гансом Ланда, і такая вось гэта "You're sheltering enemy of Ціхановская, aren't you?" Я просто гэты мемчык зрабіў, дасылаю сябрам, усе так лахаюць яго. "You're sheltering enemy of Ціхановская", змагарская разведка, ўсё такое. Но гэты прыгоды пешых прэзідэнцкіх грэнадзер. Надышліце алей у хлопчыкаў на топтышы. Божа памагі, што адбываецца.
Карацей, блін, добрая сатира. Так, калі Цудоўны што, паблік. я цягнуся да гаражу. Бо Да, на гэтай машыне я можаш. нічога пакуль што не зраблю. Шчыра кажучы, трэба табе даць штосьці цікавае. Ну, у нас паўгадзіны вось плюс-мінус. Толькі трэба нешта Дай. выканаць на паўгадзіны. Там ёсць даволі простая зборка гэтага цэменту. Ну, я табе хачу штосьці даць на... То бок нешта з прычэпам на 4 секцыі На і краном. Да не, я табе дам з краном, а фішка просто будзе ў тым, што ты адзін на другой пагрузіш і норм. У сэнсе адзін на другі. А, цэмент ты маеш на ўвазе. Да. Ну, каб ты там не змагаўся з гэтым больш, чым патрэбна. Да, ўсё гэта з топлівам. Тут размалёванае, расфарбованае. Уф. О, знаёмы. Мгм. Давай меняться, куды паехаў. Не перакулі толькі, я табе прашу. Чэлендж прыняты. Я потым закалупаюсь яго падымаць. А ён сам сабе гэтую качаргою ніяк не падыме? Не. Так. А вось, дарэчы, краны вельмі слабыя, вось гэтыя у гульне. У Construction сімулятары значна лепш гэта ўсё зроблена. Я нават больш скажу, я вось у рэальным жыцці бачыў гэтыя краны, яны, ну, значна больш адносна траку. Вось. Мгм. Значна. Ты маеш на ўвазе колавыя тракі, гэтыя краны, якія маюцца ў Ну. Construction сімулятары? Ну, ось на мане, на тваім ось Так. яго ж гэта маніпулятор селекцыя борд. там. Мгм. Да, і там у канцы такі вось маніпулятарчык гэты такі. Я вось гэта я маю на ўвазе. Зразумела. То есть, ну, у табе, шчыра кажучы, ось амаль што такі стаіць. У прынцыпу сваёй працы, ось менавіта такі ж самы. Але, ну, ось у Construction сімулятары гэта лепш зроблена. Ужо хутка скончыцца гэтыя місіі у Construction сімулятары, можна будзе толькі ачыўкі атрымліваць, дасягненні рабіць. Ну, а чаго не? Там мне спадабалася, ведаеш, якое дасягненне ёсць. І гэтага дасягнення я, дарэчы, не бачыў ні ў воднай іншай гульні. Прайшоў гульню называецца. Просто зрабіў 100% і ўсё. База. Сапраўды, я калі Я пабачыў гэта, я такі, бля, чаму насамрэч ні ў воднай гульні такога няма? Я у Red Dead Redemption ёсць такое. Бля, 200 гадзін я на гэта улупіў. То есть там сюжэтка 1060-80. Угу. І яшчэ плюс 200, каб поўнасцю прайсці гульню, там усе гэта чэлленджы, усе гэта паляванні, то сё, сайт-квесты. Я, конечно, думаю, я там нормас, там даму, карацей, крыша поедзе, але не. Як у гэтым дзіцячым мультике. Кукушечка маленькая моя, ты на месте? На месте. Там такі здоровенный мужик. На месте. Ось і добра. Савецкія мультфільмы, добрыя мультфільмы. Хіба што з-за гэтага зараз у Расіі не паказваюць іх, праўда? Асабліва той, дзе там дзеці на гэтым самым падводным шарыкі-лашарыкі. Глядзі, гэта нямецкі эсмінец. А чаму ты так вырашыў? Ну ясна, што гэта фашысцкі эсмінец. На ім буква Z намалёвана. Ось. Ой, конечно, да.
Ну, шчыра кажучы, вось з першага вось моменту, калі я пабачыў яшчэ гэта у паблікі вагнероў, калі вось гэты план выклалі, як яны планавалі на Украіну наступаць, там, карацей, быў наступ распісаны да самага Дняпра. То есть там Ну. прям вось да Одессы, там пасля вось там з Оторваться Донбасу от Черного моря, заставить только до Львовскую там- в области, все. Ось там, ну, не то, что там ось 5-6 з заходніх областей павінна было застацца за Украінай. Ну. І я гляжу, там просто вось, ну, гэта ўсё якімі зэткамі размалёвана. Я такой думаю, ну, блин, ну, типу, камон. Вы бы, ну, у вас ёсць той же самы Артемій Лебедзеў. Ён бы вам штосьці, ну, адэкватна нарысаваў, тому што, ну, ставіць сабе, ну, ставіць сабе на усю тэхніку сімвал 4-й Waffen-СС дывізіі паліцай, гэта, конечно, надо быць, ну, мудаком поўным. Ну, ведаеш, што мне Тыпу- падаецца, Кац трапіў у дзясятку, калі разбіраў гэтыя Z, V і нешта там яшчэ было ў іх. Вось. Буква О. О Там было. же зов. Вось. І мне падаецца, Кац просто трапіў у дзясятку з тым, што гэта просто няўдалы нейкі маркетолог, які прыйшоў да ўлады, і вось такую інспірацыю ім прапанаваў зрабіць, каб вось гэтыя зеткі прынялі, вэшкі прынялі, гэтак далей. Там просто недавучаны нейкая пачвара. Ну, гэта ведаеш, гэта ось хутчэй за ўсё той самы чалавек, ён пачынаў з малага, ён ставіў фоткі нацыстаў, да, на гэтыя постэры да дня перамогі. Ось я ўпэўнены, што гэта адна і та же дзяўчынка. Да, я таксама. Гэта чиясь дачка, вось гэта вот. Абсалютна. Мне нават падаецца, што вось зараз гэты, як яго, шаман завуць, так же? Это тыпу певец там, ці як яго? Да, спявачка. Спявачка гэта. Ён таксама чыйсьці сын. Ну, таму што, ну, гэта просто трэшак нейкі. Такі ўжо ёлуб выйшаў у іх. Ну, там просто вось, я не ведаю. Чаму з усіх сімвалаў яны вырашылі выбраць сімвал з плаката «Хадзі да Waffen-СС», это, ну, конечно, да. Чаму яны вырашылі косплей з іменно гэтых чувакоў? Ну, это, конечно, міскаст у людзей адбыўся. Столькі магчымасцяў, бляха, і так абасрацца. Ну, да. Так, дзе яно? Гэта можна толькі апісаць фразай з фільма «Жмуркі». На роўным месцы знайшлі яму з лайном і там патанулі. Вось на більярдным стале. Вось выключна так, іншых варыянтаў, ну, я не ведаю, як гэта так магло атрымацца. Ой. Просто у людзей, ну, гэта не то, што нейкая банальная ненагледжанасць, гэта просто адсутнасць хоць нейкай эрудыцыі. Блін, дарэчы, на канале «Неонавыя ілюзіі» выйшаў нават некалькі месяцаў таму вельмі выдатны выпуск пра дывізію паліцай. Усім раю паглядзець. Вось, дарэчы, там чэл робіць такія выдатныя выпускі пра эсэсаўскія дывізіі. Ён калі, ну, апісвае сацыяльна-эканамічнае серадовішча, і як там, напрыклад, дзейнічаюць чыноўнікі, чыноўніцы, там, вось гэтыя падходы да ўсякага там добравольчага, там, прынудзітельнага, гэта все просто, ну, я вось гэта слухаю, мне просто вот амаль што ўсё як было арганізована ў такой, знаеш, ну, у ідэалагічным плане тыповай беларускай школе. Ну, я просто ў шоце. Ось як да нас ставіліся вось гэты ўсе ідэолагі, як нам прыходзілі, казалі, тыпу,
Ці ты поступаешь у БРСМ, ці мы табе напишем такую характарыстыку, табе ні ў адзін універ не возьмуць. Табе абшагі не дадуць. Ну табе што, складана? Ну, тыпу, ну, ты вось гэта, ну, ты чытаеш там пра нейкую там фашысцкую Угоршчыну, там Германію, ось як гэта працавала там, ты просто там такія паралелі рысуюцца з Расіяй і з тым падходам, які быў у Беларусі на гэты конт, я просто, ну, у шоке. Такаваны. Ой, гэта ідэолагі, конечно. Беларускія маю на ўвазе. Гэта просто сорам. Ой, идеологи развитого лукашизма. Ну что, як у тебе там атрымліваецца? Все цудоўна. Паціху, но я толькі трошки тут. Та ёб твою налево мать. Давай. Да не, галоўна, каб яно хоць як у кузов попало, а потым яно, ну... Неяк само знойдзе месца, так? Да. Просто закидывай 2 штуки, там потым нажмешь пак карго, и оно все стане на место. Так, отчепися. О, выдатно. У меня нормально атрымліваецца, слухай, з гэтымі. Ну, конечно. Практика маецца. Ты неякі таску зрабіў уже? Практика маецца, да. Мы не сядзім, склаўшы руки. Так. Калі ты ведаеш гэты мем. Не ведаю. Там, карацей, там некая провинциальная газета москальская, там такая, типа, чел, некий депутат, и он такой, мы не сидим, склавши руки, и он на фотке сидит, склавши руки. Трохи спиздел. Як заўсёды. Да. Я могу вам раскрыть великую тайну. Просто тайна на миллиард. А калі вы посмотрите усе фотки чыноўнікаў сучасныя, ну, багата дзе, і вы посмотрите те ж самыя фотки, якія былі там зроблены фотографам у Дрытты Райх, вы, ну, здзівуйцесь, але яны будуць у сэнсе планіровачкі вось у гэтага ўсяго там, там пастановачкі, фона, вось гэта ўсё, яны будуць аднолькавыя. Адпавядаць будуць праці адно аднаму. Да, яны будуць вельмі такія схожыя, там, позішаны, вось гэта ўсё. Вось тое, што нам пакінуў Трэці Рэйх, гэта чыноўнічыя фатаграфіі. На векі просто, дагэтуль працуе, мае папулярнасць, распаўсюджанасць. Неверагодней. Я палову зрабіў, калі што ўжо. Зараз уже за другой паловай еду. Ты давёз нават? Ну так. Ну я бы праязджаў міма, таму пакінуў. Гэта ён, да, гэта ён змог. Я просто ў шоку ад сваіх здольнасцяў. Да. Ну, дай чалавеку самы топавы грузавік, і ён усё зробіць. Ой, нешта я далёка припаркаваўся. Да, не. Ну, там стрела ж яна выцягваецца, галоўнае, глядзі, каб ты цэнтр вагі не згубіў, усё. А там усё атрымаецца. Так.
Я, до речі, їду у твой бок, ти як закончиш, їдь за гэтым причепом За яким причому? технічним. Ну там причеп стоїть. О боже, ну у нас ще Інгвар долучився. Добрий вечір, каже, слава Україні. Героям та героїням слава, Героям дякую. слава. Вікі. Да. Міхась дворний, вітанки, куди лес везете. Гэта не лес, гэта цемент. Кажуть, тут був дощ. Був. Кажуть, тут був дощ, тому такое витворилося. Так, Крейн Пек. Рейн. Готово. Готово. І я готовий. Поїхали далі. Так, як до гэтага апошняга... Там павінна быць праталіна нейкая. Да, там штосьці будзе. Ну, ён Колькі такі новых ўсярэдзіну. Я бачу, Анюта, толькі што ж заўважу. Прабачце, тут займаўся гэтым грузам, таму не звяртаў увагу, што нехта з'явіўся. Так трапляецца ў Ютубе. Да. Да, хлопчики та дівчатки, коли ви не хочете нас згубити чи згубіть, или потерять, Каму як підписуйтеся заўгодна. на канал, да. Праходзьце па спасылцы А. на канал ВРВ таксама. У яго гэтага Да. контенту там хоць з ракай жуй. Да. Все, что есть про грузовики у гэтай гульне, там пишите комменты, запросики, мы вам снимем, распавядзем, патлумачым. Everything you want. Ты прям размаўляеш песню, разумееш ты, не? Все магчыма. Так. Пераходзім у Crane Mode. Чапляем апошні груз. І калі што, гэта сапраўды апошні. Я яго зараз адвязу, мы будзем з тобою заканчваць. Ну, ты галоўнае пад'едзь там подкінеш гэты прычэп тэхнічны, мы адрамантуем табе яшчэ адзін грузавічок, ты яго прадаш, і ў табе буду плюс бабкі. Як скажаш? Ты 60. Ты камандуючы тут, таму. О, Не выдатна. то, што там камандуючы, а просто ведаю крыху тут. Што. Я думал, ты зараз скажешь, так подпёздыш. Бач, калі што, я не забразаю. Я просто, у мяне ёсць вопыт, разуменне багацьох працэсаў. Неяк так. Блін, ну карацей, гэта ж тоже таксама мем, блін. Так, як тут лепей? Не, лепей назад. Ну там прычэп, ён блізка да цябе, так што ты павінен его пад'ехаць, падчапіць і ехаць на гэты таск па ремонту грузавіка. Ты пачакай, калі ласка. Зараз я адвязу цэмент. У мяне не так шмат задачаў у галаве можа умясціцца на раз. Таму патрывай трошкі мяне. Разумею. Як там англікі кажуць, бэмі, так? Sure. A little bit of support. Ага. У вядучых прыемны тэмбр голасу прыёмны. О, Міхась, тут ёсць адна такая цікавостка. Гэта ўсё, не ведаю як у ВРВ, але ў мяне гэта ўсё нармалёва настроены сэмпл. То бок ёсць. Так, не туды я еду. Я Софт. толькі на відэазапісах карыгую голас. Да, не. Я адразу фільтр паставіў сабе, то бок паглядзеў, як трэба зрабіць. Ну, калі верыць маёй Ане, то адпавядаюць рэчаіснасці. Бо як ні круці, але мікрафон ён скажае. Ну да. Ну. Ты ў караоке быў п'яны? Не-не-не-не-не-не-не-не-не. Гэта я ў Міхася пытаюся. Можа ён быў, то ён ведае, аб чым гаворка. Не тое, не тое, не А тое. што ты, сонечка? О, ось так. А, вось яны грошыкі. Інкам пад'ехаў.
Так, Карацей, давай. Зараз грузи мене своєю за этой задачу з причепом і все таке. Який причеп? Куди тягнуть? Ну, ось он коля тебе стоїть, справа Зелёный. тобі причеп. Да, і тягни його там до ремонту грузовика. Карацей, це нейка битовка. Ну, тут technical parts. Готово все. Так, чекай, раніцю зробіть. Да, і раніцу зробіть. О, бачите, все бачно. Мгм. Просто я зараз так само туди приїду, ми вже зараз усе поремонтуємо, заправимо, коли що, і... Бувайте здорові, живіть багато. Тач. Так, єсть, перетачу. А мені тягнуть його на ремонт трака, ось той, як я у тебе Ага. відзначений зараз. Repair track, там GMC. Добре. 9500. Ти не забувайся, тут є ще гетий рожовий драндулет, який ти мені давав у початку, який я перекулив. І він ще чекає. Повернется, повернется. Мы будем стрим заканчивать, я его просто заберу себе по хуткому и все. Добре. Евакуюємо. О, Міхась ведає, Міхась був у караоке п'яний, тому він ведає, як мікрофон скажає голос. Мені на опошній, ну, поза опошній праці клікали на таке мероприємство. Але я таки ні. Упарти. Адмовив колективу, ах ти. Ну там, типу, такий варіант був, типу, боулінг або караоке. Я такий, погнали в боулінг. Учепився. Тобі дали Да, альтернативу, і ти як кот просто у шибеницю одразу. Шмих туди. Да. І я, короче, боулінг всім накидав. Добре гуляєш? Ну, і на коли просто отрымливается. Так я же, блин, ну качалку хожу, там гантельки, там гирки, это все. А у меня там это офисные девчатки на своих шоколадках там растут только ушир, короче, наближаются до идеальной формы шару. Ага. И им это, ну, боулинг-бол там, ну, нормас, поднимаются. Закидывают, а я что? А я его просто с места кидаю на середину, и он там дальше долетает просто. Я, до речі, коли 2 роки тому перший раз у боулінг трапив. Ну, так би мовити, тваром у грязь не кинувся. Да Ні. ні, там норм. Там просто надо розуміти, що треба кидати десь до середини. І все. О, Михась каже, що аби не петь пісні про кохання. Ну, є добрі пісні про кохання, неправда. Мені ось, наприклад, подобаються гети. Стой. Джон Бон Джові, наприклад. У його до холери. Про кохання. You gave love a bad name. For example. Угу. Ну що ти там вошкаєшся? Давай уже. Ну все, ремонтуй, я все... А, це мені треба. Да, там прожимай В. В, ну і що? Рекава. Repair. Не, repair. Repair, ось він. Да, выбираешь GMC-шку и начинаешь его repair. Влад, Ден, GMC. GMC. Акція. Усе, готово? Да, все. Плюс бабки. Ну, я лишу, что мы... Ну, гляди. Дам тебе криху там на огляд. Ми зробили усі таски тут. У нас залишився тільки там на острові Драмонт. Ой, блін, до речі, на острові Драмонт на виспі так багато всього робить. Так, Вау, так, вау, там. вау. Ми ж там тільки один раз були, ми там зробили Ну, эту два. середнє до Бервені это привезли з длинним. і Ні, всё. ну ми там. Да, ми там мост побудували, А, ми оттуда ну так, вивезли є будівнішу таке. платформу, там там чого тільки не Я було. забився вже. Короче, это на наступний нормально. раз, коли що. Да, гэта на наступный раз мы туда поедем, там наберем траков, мы поедем. Дай боже, доедем. Куди ми дінемося? У нас типу вибору, блять, хоч всяка є. Да. Добре,
Добра, на бегучы Ну, момант, карацей, шаноўныя мае усё. гледачы, на гэтым усё, я буду скончваць стрым, ВРВ, калі ласачка, скажу ўсім да пабачэння. Да пабачэння, шчасця, здароўя і пацалункаў ад каханых, хто б яны не былі. Дзякуй вялікі табе. І за ментарства, і за час, які ты знайшоў, каб пагуляць. Як заўсёды, усім вялікі дзякі за падабайкі, падпіскі. Не забывайцеся, што калі вы клікнеце па ніку ВРВ, вы таксама перайдзеце на ягоны канал і можаце і там падпісацца. Так, да наступнага разу. Як заўсёды, падтрымлівайце вольных беларусаў, падтрымлівайце Украіну. Мы разам пераможам. Сустрэнемся ў панядзелак на стрымы, а заўтра выйдзе чарговае відэа, так што не вітаемся назаўсёды, а толькі да панядзелку, пакуль. Як ты там рабіў? На Г? Ха-ха, так. Г. На Г, да.